У Беларусі 14 гадзін. Выпускам навін у студыі Алена Лычагіна. Вітаю. 1,5 гадзіны адкрытай размовы. Прэзідэнт Беларусі даў інтэрв'ю тэлеканалу Аль-Арабія. Асноўныя тэмы надзеі на мір у самых небяспечных рэгіёнах. Ядзерная зброя як гарантыя бяспекі. Настроі па той бок беларуска-украінскай мяжы. Хто хоча пагрэць рукі на вайне. Філасофія дыялогу з амерыканцамі і еўрапейцамі. Прабелы ў адносінах Беларусі і Саудаўскай Аравіі і беларускі вопыт адаптацыі да новай рэальнасці. Прэзідэнт Беларусі выказаў спачуванне прэзідэнту Зімбабве Эмерсону Мнангагве ў сувязі з гібеллю дзяцей у выніку здарэння з мікрааўтобусам побач з горадам Гверу. Александр Лукашенко падкрэсліў, што ў Беларусі з глыбокім смуткам успрынялі вестку аб гэтым трагічным здарэнні. Беларускі лідар перадаў словы падтрымкі родным і блізкім загінуўшых, пажадаў хутчэйшага выздараўлення пацярпелым.